Запрашаем у беларускі дзяржаўны архіў музей літаратуры і мастацтва на выставу, прысвечаную народнаму паэту Беларусі Рыгору Барадуліну. Некалькі слоў пра сам архіў-музей, які месціцца ў цэнтры беларускай сталіцы па вуліцы Кірыла і Мефодія 4 у будынку былога касцёла бернардзінцаў, адным з нямногіх помнікаў архітэктуры барока 17 стагоддзя ў Мінску. У ім захоўваецца каля 540 фондаў, асноўную частку якіх складаюць асабістыя архівы пісьменнікаў, кампазітараў, акцёраў, рэжысёраў, мастакоў і іншых дзеячаў культуры. Да юбілейнай даты, якую адзначаем сёлета, 90-годдзя з дня нараджэння народнага паэта Беларусі Рыгора Барадуліна, Дзяржаўны архіў музей літаратуры і мастацтва прэзентаваў літаратурна-дакументальную выставу пад назвай «Жыццё з такімі хітрымі вачыма». На выставе дэманструюцца дакументы, якія былі атрыманыя архівам-музеем як ад самога Рыгора Барадуліна, так і ад яго даследчыкаў і рэдактараў. Прадстаўлены не толькі афіцыйныя дакументы, а таксама ліставанне з мамай Акулінай і аднакласнікамі, паштоўкі прызнанні будучай жонцы Валянціне, фотаздымкі з сябрамі, рукапісы вершаў і перакладаў, нататнікі з запісамі, віншавальныя паштоўкі, шаржы і эпіграмы. Дзякуючы такой разнастайнасці дакументаў, знакаміты паэт паўстае не толькі як таленавіты творца, а таксама як шчыры сябра, пяшчотны сын і клапатлівы муж. Запрашаем вас на цікавую сустрэчу з куратарам выставы, вядучым архівістам Натальяй Мезон. Мы вам прадстаўляем выставу «Жыццё з такімі хітрымі вачыма». Названа яна словамі Рыгора Барадуліна, і тое, як мы яе прадстаўляем, мы паспрабавалі падкрэсліць менавіта гэтую асаблівасць Рыгора Івановича. Ён умеў жартаваць увогуле і над сабой у тым ліку, і жыццё з ім жартавала, і тое, што нам падалося магчымым выбраць з дакументаў Дзяржаўнага архіва музея літаратуры і мастацтва, мы прадстаўляем. Спадарыня Наталья, калі гэтыя дакументы пачалі перадавацца ў архіў-музей? Пачынаў яшчэ сам Рыгор Іванович. Сюды прыходзяць і нашы калегі, которые даўно тут працуюць, яны помняць, як Рыгор Іванович прыходзіў сюды, хадзіў тут па лесвіцах архіва музея. Была дырэктар Ганна Вячеславаўна Запартыка, яна кажа, што яна была знаёмая з Барадуліным з 1987 года. Ці вялікі фонд дакументаў Рыгора Барадуліна? Фонд вельмі вялікі, ён нават яшчэ не да канца апрацаваны, і ён яшчэ будзе праходзіць навуковую апрацоўку. Першасную такую апрацоўку ён прайшоў. І з таго, што вы бачыце, гэта увогуле з 1700 прадметаў выбраныя з папак, якія падпісаны, там, допустим, лісты ад маці, альбо лісты да маці, альбо папка Габрэйшчына рукой Рыгора Івановича падпісаная. Такім чынам мы адбіралі сюды прадметы. Яшчэ яны не анацыраваны навуковым чынам і не ўведзена ў зварот. Спадарыня Наталья, як вы з такога вялікага, яшчэ не апісанага масіва адбіралі дакументы для выставы? Перш за ўсё тое, што блізка кожнаму чалавеку, нават не даследчыку. Таму што, канешне, вузкаспецыялізаваныя даследчыкі мы маглі б толькі для літаратуразнаўцаў пакласці, але вельмі важна яшчэ яго паказаць звычайным чалавекам, якім ён быў сябрам, якім ён сынам і мужам і дзедам і бацькам быў. І гэты ягоны такі жыццялюбівы, жыццярадасны стыль жыцця мы хацелі падкрэсліць гэтую выставу. Таму і назвалі яе «Жыццё з такімі хітрымі вачыма». Сам паэт казаў, што галоўную ролю ў ўстанаўленні яго як літаратара адыграла маці Акуліна. Вобраз маці часта сустракаецца ў творчасці Рыгора Барадуліна, асабліва ў кнігах «Трэба дома бываць часцей», «Евангелие ад мамы», «Сама пайду дарогаю», «Голас пашлю дуброваю» і ў іншых кнігах. Па дакументах
адразу бачна, што выстава прысвечана ў тым ліку гэтай важнай для паэта тэмы. Дакументы, якія паказваюць такую шчыльную, цёплую сувязь Рыгора Івановича са сваёй мамай Акулінай. Піша ён пра ўсё, што з ім здараецца. Вот у студэнцкія гады мы прадаставілі тут лісты, дзе ён распавядае, як ён апынуўся ўжо ў горадзе, як яго пасялілі часова ў інтэрнат, і для таго, каб яму настала далі інтэрнат, важна, каб было пацверджанне, што ён варты гэтага інтэрната. Піша, што у мяне запісалі, што бацька загінуў, а маці працуе на заводзе, але на заводзе там памногу зарабляюць, і, можа быць, лепш, каб было іншае прапісана ў яго, і просіць маму, каб яна яму прыслала даведку, дзе будзе напісана, што маці працуе уборшчыцай. Увогуле, з дакументаў, якія захаваліся ў Рыгора Івановича і былі перададзены нам у архіў, з дакументаў мамы толькі два дакументы. Адзін з іх, вы бачыце, гэта даведка, якая ў 61 годзе была дадзена Акуліне Андрэяўне Барадулінай у тым, што яна з'яўляецца работніцай Ушачскага райпатребсаюза, на рускай мове гэтая даведка. І так перагукаецца, ён яе прасіў некалі яшчэ ў 53 годзе даведку пра тое, што яна працуе прыбіральшчыцай. У нас толькі вот такая даведка ёсць. Ці вядома з дакументаў нешта пра бацьку паэта? Пра бацьку ягоныя згадкі толькі ў тым, што ёсць фотаздымачак, дзе Рыгор Іванович разам з іншымі сябрамі знаходзіцца на прарыве, дзе ва Ушацкім раёне гэта комплекс такі мемарыяльны, і сярод іншых загінулых падчас прарыву ў 44 годзе быў і бацька Іван Барадулін, і ягонае імя прапісана на гэтых таблічках, якія мы бачым на фотаздымку. Пра бацьку згадкі толькі ў ягоных вершах. На фотаздымках, дзе бясконца мы бачым гэты бацькавы вяз, вы бачыце, ён перад намі разам са сваім сябрам Нікіфаровічам Ванкарэмам каля роднай хаты, і побач ён у тую ж зіму ля бацькоўскага вяза. Увогуле трэба сказаць, што тое, што ён ездзіў на Ушаччыну, гэта было месца ягонага прыцягнення. Ён у любым магчымым выпадку заўсёды ехаў на сваю радзіму, вёз туды ўсіх сваіх сяброў. Вось ва ўспамінах, якія прадстаўлены ў кнізе Дуліна ад Барадуліна, ён сам уласна піша, што хто толькі не быў ва Ушачах, і Бураўкін, і Бурсаў, і Забораў, балгарскі паэт Стэфан Паптоніў, Сімон Блатун. Некаторы з іх мы бачым на фотаздымках, прадстаўленых з фондаў архіва музея літаратуры і мастацтва. І нават ён афармляе сабе бясконцыя камандзіровачныя пасведчанні, і нават нейкую сваю працу вязе туды да маці на Ушаччыну. Напрыклад, вы бачыце камандзіровачнае пасведчанне ў сувязі са здымкамі фільма дакументальнага пра Анікейчыка, пра мастака Анікейчыка. Ён таксама здымае на Ушаччыне, не на радзіме Анікейчыка, а на сваёй радзіме. Ушачы – адміністрацыйны цэнтр Ушацкага раёну Віцебскай вобласці. Знаходзіцца за 150 кіламетраў на захад ад Віцебску. Сваё мястэчка Барадулін вельмі любіў і называў яго так, як называла маці Акуліна і іншыя мясцовыя жыхары Вушачча. Рыгор Барадулін пісаў: «Я павінен быў нарадзіцца на Вушаччыне». Сінонімамі роднаму мястэчку з'яўляюцца мама Акуліна, родная мова, родная хата, што і дэманструецца на выставе. Тое, што звязвае яго з радзімай, мы бачым праяўленне ў дакументах і ў выглядзе ліставанняў з ягонымі сябрамі-аднакласнікамі. Па прачытанні гэтых дакументаў мы бачым, што аднакласнікі яму паўтараюць, нават пры тым, што яны жывуць ужо далёка па-за межамі Беларусі, яны яму пішуць: «Пішы па-беларуску». Піша: «Оставайся здоров и счастлив, твой друг Алексей. Пиши по-беларуску. И передавай привет в Ушачи от меня своей маме». У кожным лісце, іх вельмі многа ад аднакласнікаў,
казкаў. Мы бачым вот гэтую згадку пра маму. Яны узгадваюць, як яны былі у барадулінскай хаце, як яны там нейкія урокі рабілі, чым яны займаліся, пра што яны размаўлялі. І вот гэтая вот сувязь гэтую такую цесную з маці, яны нават аднакласнікі пацвярджаюць у сваіх дакументах. Яшчэ адзін аднакласнік Михаил пісаў, што хацеў цябе павіншаваць на якутском языке. Но кроме якутско-русского словаря, пишет он, в библиотеке ничего не нашел, а знакомые мне якуты относятся к своему родному языку так же, как и подавляющее большинство белорусов к языку белорусскому, то есть пренебрежительно, и не знают его совершенно. То есть вось гэтае моўнае пытанне у 50-е гады Барадулін прыехаў з такой ушацкай беларускай мовай, якую ён перапісваўся з маці ў лістах. Ён прыязджае ў Мінск, а Мінск яго сустракае, канешне, рускай моваю, і нават гэты ўплыў бачны ў ліставанні з мамай. Пэўны перыяд, вот на другім і на трэцім курсе універсітэта, мы бачым, што ён піша на выкшталцонай рускай мове, такой вот просто кніжнай, з такімі вот фразамі. Ну, бачна, што вельмі такі моцны ўплыў добрых выкладчыкаў рускай мовы і літаратуры, і ён практыкаваўся нават у ліставанні да маці. Вот яму хацелася паказаць, як ён уже там гэтаму навучыўся. Але гэта вельмі кароткі такі перыяд, і прычым, калі вот паглядзець, што лісты за той перыяд, яны напісаны на такой вот мове выкшталцона-рускай, а усе паштовачкі, которые вот мы вам тут якраз таки прыводзім, яны ўсе па-беларуску. Тады, калі трэба было коратка і вот так найбольш зразумела напісаць, ён пісаў па-беларуску. Прычым нават у паштовачках нейкія свае гісторыі ён умеў расказаць. Напрыклад, як ён прыйшоў па пельмені, і прадаўшчыца кажа: «Няма, але пачула, што свой, і кажа: для вас дам», і дала апошні пачак. Вот у паштовачцы такой вот сюжет можна убачыць. Як ён падпісвае: «Твой унючок, сынок», альбо «Твой Рыгорка». То есть нават пры тым, калі ён уже быў вельмі дарослым чалавекам, ён усё роўна пісаў маці: «Твой Рыгорка». А яна яму пісала: «Добрый дзень, мой дарагі, любы сыночак, мой каласочак, мой совенька ясная. Приехала додому твоя матуля, твоя одинокая горуха, никто не встретив, кроме Кати на пороге. Что хорошо, дякуй, мой сыночак, вялікі за все табе». Відаць, гэты ліст быў напісаны пасля таго, як яна пабывала у ягоным студэнцкім інтэрнаце. Нават вядомыя ёсць фотаздымкі, дзе маці у ягоным інтэрнаце ад БДУ. І, відаць, гэты ліст менавіта таго перыяда датычыцца. Нават ён мог напісаць маме, каб яна не перажывала, што ён кожны дзень еў на абед, на сняданак, на вячэру. Мы спецыяльна паказваем гэты ліст, дзе ён падрабязна піша, што ён еў. Гэта 57-й год, калі ён ужо быў на цэліне, але ён піша беларускія назвы. Невядома, ці то сапраўды там рабілі вот гэты жур, аўсяны кісель. Ну, наўрад ці на цэліне яго маглі рабіць. Адчуванне, што ён, канешне, прыўкрасіў для мамы вот поліўка, лянуха, там тушаная морква, цымус, то есть там бульба з кіслым малаком, там малочны суп з бульбай, тушаныя грыбы. Ну вот як бы наўрад ці гэта ў Казахстане падавалі, але яму хацелася, каб мама, вот, прачытаўшы, не перажывала за тое, што ж еў сыночак. Трэба сказаць, што аздобілі гэтую вітрыну мы фотаздымкамі, зразумела, Рыгора Барадуліна, дзе мы бачым яго вот такім віхрастым, з ускудлачанымі валасамі. Мама яму так і піша: «Цалую цябе ў галоўку твою кудлаценькую». Вось. Таксама малюнкамі дачкі Ілоны Барадулінай, вот, тэматычныя, дзе мы бачым хату, у ёй сядзіць жанчына у строі такім народным, бачым люльку падвешаную да столі, коцік сядзіць, абразы у куце, в акно, такі вобраз хаты такой традыцыйнай, намаляваны яшчэ маленькай Ілонай Барадулінай, і тут пасуе да гэтай тэматыкі.
Пасля вайны Рыгор Барадулін вучыўся ва ўшацкай сярэдняй школе і скончыў яе ў 1954 годзе. Ці вядома нешта з дакументаў пра ягоныя адносіны з настаўнікамі? У гэтай жа вітрыне ліст ад настаўніка Рыгора Івановича Константин Баразна. У 78 годзе звяртаецца дарагі Рыгор Іванович. То есть ужо зразумела, што Барадулін пры пасадах, ужо імя ў яго ёсць такое. І ужо настаўнік, які даў яму многае, і не толькі яму, калі мы чытаем ліставанне ад аднакласнікаў, то бачым, што ва ўсіх у іх вельмі добра з правапісам. Яны пісалі многія па-руску, але бачна, што пунктуацыя, арфаграфія выдатна, проста на выдатным узроўні. Увогуле, калі паехаць на Ушаччыну, то там многія пішуць і вершы, і мова ў іх выдатная у людзей, і самі ушацкія кажуць, што ў нас толькі лянівы не піша вершаў. І тут з якой просьбай Константин Баразна звяртаецца да свайго былога вучня, каб ён дапамог яму у надрукаванні ягоных твораў. Пры рэдакцыях працаваў Рыгор Іванович, і ўжо настаўнік цяпер. Калісьці Рыгор Іванович свой першы верш напісаў у школьнай газеце, якую заснаваў гэта Константин Баразна, а цяпер ужо настаўнік звяртаецца да свайго былога вучня для таго, каб ён паўплываў і дапамог надрукаваць яму. Пасля заканчэння ўшацкай сярэдняй школы Рыгор Барадулін паступае на філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Ён быў вельмі здольны да моваў, а пра родную мову казаў так: «Я ўсё жыццё абапіраўся на беларускую мову, на яе вушацкі варыянт, таму што ён для мяне самы блізкі, ён нейкі некрануты, першародны па чысціні сваёй. Мова – гэта мая апора». На выставе экспануюцца нататнікі, у якіх ён фіксаваў асаблівыя, цікавыя для сябе словы. Увогуле, ушацкая мова, яна настолькі разнастайная і бязмежная ў сваіх праявах, што Барадулін праз усё жыццё запісваў гэтыя слоўцы ушацкія, гаворку ушацкую, і яны потым увойдуць ва ушацкі словазбор знакаміты Рыгора Івановича Барадуліна. Па гэтых такіх невялікіх блакноціках мы можам заўважаць, на што ж ён звяртаў увагу, як гучаць тыя ці іншыя словы, і гэтыя ж словы яны сустракаюцца у лістах да мамы, у матчыных лістах да Рыгора Івановича. У экспазіцыі дэманструюцца рукапісныя цыдулкі з кароткімі тэкстамі, якія дадаткова выдзяляюцца пытальнікамі. Што гэта за запіскі? На працягу ўсёй выставы у нас паўтараецца такі прыём, які абуджае цікавасць да тых дакументаў, якія мы прадстаўляем. Гэта пытанні, якія задаваліся самому Рыгору Івановичу падчас пэўных сустрэч. Мы меркавана, што мог Барадулін адказваць сваімі вершамі, сваімі дзеяннямі, тым, што на якой мове размаўлялі ягоныя родныя ў ягонай сям'і. Гэта ўсё можна ўбачыць на выставе. Гэта такі паралельны, што ёсць у народзе, якія праблемы, якія пытанні, і што робіць у гэты час паэт. Нават такое пытанне, як Рыгор Иванович, просим навести порядок в культурной жизни Полоцка. Никто этим не занимается. То есть от поэта чакаюць, што прыедзе нехта паэт, і ён велик настолькі, што ён можа культурнае жыццё Полацка ці Полачыны, ці ўвогуле Віцебшчыны ён можа наладзіць. Але мы бачым тут же у нас фотаздымак цудоўны, дзе на арэлях сядзяць з рукапісамі Барадулін і Савіцкі на семінары творчай моладзі Віцебшчыны. То есть творчае жыццё ідзе. Тое, што яго можа быць яно неяўна і не кожны чалавек гэта бачыць, гэта не адмяняе таго, што ўсё ж такі творчае жыццё ідзе. На выставе шмат фотаздымкаў Рыгора Барадуліна з вядомымі пісьменнікамі. Ці былі ў іх сяброўскія адносіны?
Мы бачым, што ён сябраваў з Караткевічам, вось яны усміхаюцца на фотаздымку разам у 1976 годзе. Бачым у Віцебску у тым жа годзе ён разам з Олегам Саннікавым, Віталем Вольскім, Владзімірам Караткевічам, Геннадзем Бураўкіным. Вучыліся яны ў адным універсітэце з Міхасём Стральцовым, і мы прадстаўляем дакумент ад маладзіка да поўні 1984 года, які Стральцоў прысвяціў Барадуліну, і пачаў ён гэты артыкул з таго, што вот як стасаваліся маладыя студэнты, філолагі і журналісты разам. У асноўным сярод сяброў Барадуліна былі тыя, хто вучыўся на журфаку. Называе нават Міхась Стральцоў тых, хто побач разам вот у адной кампаніі былі на той час: Рыгор Барадулін, Геннадзь Бураўкін, Васіль Зуёнак, Юрай Свірка, Сымон Блатун, Тацяна Арлова, Мікола Гіль. І вот распавядаецца пра такія прадстудэнцкія гады. Мы бачым гэты дакумент з спраўкамі самога Міхася Стральцова, але ён знаходзіўся сярод дакументаў барадулінскіх. Цікавы выпадак з жыцця прыводзіць Барадулін, і мы гэты дакумент з спраўкамі самога Рыгора Івановича прадастаўляем на вітрыне. Гэта падрыхтоўчыя матэрыялы да кнігі Дуліна ад Барадуліна, якая выйшла ўжо ў 2000-х годах, а ў 2003-2004 годзе гэта яшчэ Барадулін рабіў свае паправачкі у машынапісны ўжо друкаваны тэкст. Падчас гэтай гісторыі ён прывёз сваіх сяброў Янку Брыля і Владзіміра Караткевіча на радзіму, і ім давялося пераходзіць невялікую рэчку. Владзімір Караткевіч быў абуты ў такія пантофлі, которые не маглі перажыць кантакту з вадою, і тады Брыль узяў Владзіміра Караткевіча на рукі і панёс. Караткевіч пытаецца: «Янка, ці не цяжка табе?» І пачуў адказ: «Замаўчы, а то скіну». А Барадулін у думках канстатаваў: «Аж дрыжыць чаратова грыва, усмешкай свеціцца лісце ў расе, на плячох манументных цярпліва помнік, будучы помнік нясе». Коска не пастаўлена вот у апошняй фразе: «Помнік будучы помнік нясе» ці «помнік будучы помнік нясе». То есть вот тут вот хто з іх ужо з'яўляўся помнікам для Барадуліна, тут вот трэба разабрацца. Мы бачым тут яшчэ стасункі не толькі праз нейкія ўспаміны, напісаныя дзеячамі таго часу, але нават праз нейкія невялікія запрашальныя білеты на шчырыя сяброўскія сустрэчы альбо сямейныя сустрэчы. Мы бачым, што пісьменнікі сябравалі літаральна сем'ямі. Мы бачым, што Любоў і Андрэй Макаёнкі запрашаюць адпаведна Барадуліна і ягоную жонку на таварыскую вячэру ў 80-м годзе. Бачым, што Кандрат Крапіва дасылае такое ж запрашэнне. Сувязі бачныя па дакументах, дзе ёсць віншаванні з пэўнымі узнагародамі. Допустим, вот мы бачым тут тэлеграму, якую Куляшоў, Лынькоў і Танк, відаць, знаходзячыся на нарычы, яны адсылаюць Барадуліну і віншуюць яго з чарговай узнагародаю. Бачым гэтыя сяброўскія стасункі і ў такіх фотаграфічных праявах. На гэтым фотаздымку Стэфан Паптоніў і Рыгор Барадулін пад знакамітым бацькоўскім вязам ва ўшачах, а тут, адпаведна, яны ў Балгарыі, паміж імі ослік, відаць, на экскурсіі яны. Тут же мы бачым яшчэ і запрашэнне ад Маўра на сямейныя вячэры. Бачым, што яго запрашалі Людміла Паўлікава і Алесь Камоцкі на мерапрыемства, якое вялося. То есть Барадулін быў заўсёды ў цэнтры ўвагі, ён умеў сябраваць. Сярод ягоных сяброў вы бачыце, якія знакамітыя людзі. Ёсць кніга «Абразы без абразы», дзе на многіх
вядомых людзей свайго часу у 1980-х годах Рыгор Іванович Барадулін разам з Кастусём Куксо зрабілі такія шаршы маляўнічыя і літаратурныя. І не абмінулі саміх сябе. І у тым ліку Барадулін, вы бачыце, пісаў шарш на Кастуся Куксо, падчас вясёлае ласо, як след зацягвае Куксо, што хібы толькі ў іншых бачыць, няхай яму глядач прабачыць. І на сябе Рыгор Іванович мог напісаць папросту. Эпіграму на сябе незакончанай пакіну, у руках схаваю кпіну, хай сама сябе скубе. У экспазіцыі паказваюцца віншаванні, якія атрымліваў Рыгор Барадулін. Ад каго гэтыя пасланні і з якімі нагодамі паэта віншавалі? Пра тое, як віншавалі адзін аднаго пісьменнікі, як канкрэтна Барадуліна віншавалі з рознымі яго высокімі ўзнагародамі, мы бачым з тых дакументаў, якія прадстаўлены ў гэтай вітрыне. Васіль Вітка віншуе з навагодняй абновай, высокай ўзнагародай, насіце здаровы, піша Вітка. Мы бачым, што нашых калегаў ад архіва Музея літаратуры і мастацтва ў 92-м годзе ёсць таксама тэлеграма. Для нас, як для архівістаў, важна было паказаць гэтую тэлеграму віншавання з атрыманнем звання народны паэт Беларусі. Можна паглядзець, як Заір Азгур віншуе, якімі словамі скульптар, не паэт, але вельмі паэтычна, вельмі пранікнёна піша віншаванне з атрыманнем звання народнага. Дарагі Рыгор, неспадзяваны паэт і жаданы чалавек зямлі віцебскай, які даўно займеў права быць народным паэтам Беларусі. Шчыра віншую цябе з афіцыйна прызнаным цяпер гэтым гонарам, з гэтай годнасцю. Я ўспрымаў і ўспрымаю тваю паэзію нароўні з паэтычным словам майго сябра Аркадзя Куляшова, з ягонай філасафічнасцю і хараством лірычнага пачуцця, што мае выяў у рытмічным малюнку і слоўнай плыні верша. Твое слово пераліваецца зіхаціць каларытна, маляўніча, настраёва, а па кампазіцыі камбінацыі гукавых спалучэнняў ты сёння не маеш сабе роўных. Дзякуй лёсу, што я ведаю твою паэзію, што маю гонар лічыць сябе земляком і сябрам. Твой Заір Азгур. Віншаванне ад калегаў вы бачыце ў наступнай вітрыне з атрыманнем ордэна дружбы народа. Увогуле яго узнагарод многа, і альбо пра іх можна прачытаць у пераліку, дзесьці ў вікіпедычных звестках, а на выставе прасцей за ўсё было паказаць такім пытаннем ізноў жа з залы, дзе напісана: «Паважаны Рыгор Іванович, вядома, што вы узнагароджаны ордэнам дружбы народа, медалём Францыска Скарыны, ордэнам знак пашаны. Раскажыце, калі ласка, што-небудзь пра гэта». І ўжо само пытанне, яно падказвае і прымушае гледача нашай выставы задумацца, пашукаць з тых дакументаў, і што будзе адказам на гэтае пытанне. У Рыгора Барадуліна была жонка Валянціна, якая нядаўна, у снежні 2024 года, ва ўзросце 85 гадоў пакінула гэты свет. Ці расказваюць дакументы пра ўзаемаадносіны ў сям'і Рыгора Барадуліна. Вельмі такія шчымлівыя і ёсць з гумарам, з любоўю ў вачах фотаздымкі. Тут жа малюнкі і вершы ягонай дачкі Ілоны. Гэтае ліставанне такое сямейнае, яно нават у такіх невялічкіх такіх цыдулках, якія яны адзін аднаму маглі напісаць. І самае, пачынаючы з такіх сур'ёзных прызнаннях у каханні, дарэчы, ізноў жа пытанне з залу, мы бачым, што яны вельмі часта паўтараліся, бо Барадулін пісаў пра каханне, і звычайны чытач, ён заўсёды думаў, а як жа да гэтага адносіцца ягоная жонка Валянціна. Такое пытанне ёсць у нас тут ад рукі напісанае. Ёсць, што мне рабіць з маім каханнем, яно безадказнае. І бачым, што двойчы напісана адной і той жа рукою, напісана: «Вы так і не адказалі на маё пытанне пра маё каханне», альбо «Раскажыце пра сваё першае каханне». І мы у адказ на гэтае пытанне паклалі гэтыя паштовачкі, дзе
Барадулін піша яшчэ не жонцы, а яшчэ толькі каханай, пра тое, як яна адвяргае пакуль ягонае каханне, што яна можа знайсці сабе іншага, а ён сядзіць у парку каля БДУ, глядзіць вот на тыя лавачкі, дзе яны разам сядзелі, успамінае падрабязна гэтыя словы, што яны адзін аднаму гаварылі. Вот это ўсе перажыванні ён не ленаваўся пісаць у паштоўках. Так жа, як ён не ленаваўся пісаць маме падрабязнасці са свайго жыцця, так жа ён і пісаў потым сваёй жонцы. Потым паявіцца дачка, паявіцца ўнучка, і што пісалася імі свайму бацьку альбо дзеду, альбо што ён ім пісаў. Унучка Дамініка жартам прадае карціну «Христос уваскрос» і піша: кошт завышаны 50 рублёў, прадаецца з гарантыйным талонам ад фірмы виробніка. І падпісваецца вот 15 красавіка 2001 года Дамініка. У вершы «Мілым Ілоны» мы іншым Барадуліна бачым: у нашага таткі вельмі баляць пяткі, таму што наш татка не мые доўга пяткі. Пятачкі шурпатыя, шкарпэткі паласатыя. Вось у гэтым малюнку мы бачым, што Ілона намалявала Барадуліна вот як караля такога са сваёй світай, і нават цэп яму павесіла такую, як быццам бы на яе нейкі медаль павінен вісець. Але калі адвярнуць гэты фотаздымак на адвароце, мы ўбачым, што там яна падпісала: гэта табе цэп, каб ты сядзеў дома. То есть вот гэта было праблемай. Барадулін ездзіў зашмат, а дамашнім хацелася яго бачыць паболей дома. Намалявала яна літарацкую костку, которую кідаюць паэтам. Нейкія такія вот, будучы паэт, натхнёна думае, яна яго вот прамалявала. Вот яны умелі жартаваць проста вот паміж сабою у паўсядзённым жыцці. І ад такіх лістоў, калі ён пісаў сваёй жонцы: цалавенькаю, пайшоў прайсціся, не хацеў цябе будзіць, таму не мыўся і не брыўся, каб не будзіць цябе. Бачым, што і дачка, і унучка вельмі творчыя натуры, і яны маглі і напісаць і казку, і стварыць кніжку, і размаляваць гэтую кніжку. То есть вы тут такім творчым асяродку гадаваліся дзеткі, таму што сярод пытанняў, якія былі ізноў жа з залы, бачым, калі вы напісалі свой першы дзіцячы верш, мы бачым, што у Барадуліна шмат кніг дзіцячых. Спадарня Наталля, на выставе вы паказалі толькі маленькую частку таго, што захоўваецца ў архіве музеі. Калі падсумаваць, то што самае каштоўнае можна выдзеліць з архіва Барадуліна? Зразумела, ягоныя вершы у вялікай колькасці з ягонымі праўкамі. Тым, хто вывучае паэзію, ён можа глядзець, як радок гартаваўся самім Рыгорам Івановичам Барадулінам. Ёсць шмат фотаздымкаў, якія сведчаць пра ягонае жыццё. Ёсць узнагароды, якія ён атрымліваў у розныя часы, пачынае ад студэнцкіх гадоў, калі ён ездзіў у Казахстан на заробкі, так бы мовіць, і ўжо да народнага паэта Беларусі. Пераклады, зразумела, проста ў бясконцай колькасці пераклады самых розных. І Барадуліна перакладалі на іншыя мовы свету, і ён перакладаў іншых паэтаў. Ушацкі словазбор, то, што было цікава, мы толькі нейкую невялікую частку выбралі, але гэта неабсяжна. Сколькі ён усяго зрабіў, это некалькі жыццёў трэба, некалькі пакаленняў даследчыкаў, каб яны змаглі это ўсё вывучыць цяпер. Спадарыня Наталля, ваша штодзённая праца звязана з мемарыяльнымі прадметамі. Якія ў вас узнікаюць пачуцці, калі вы маеце магчымасць трымаць у руках і расчытваць дакументы, якія трымаў сам народны паэт? Гэта ж легенда, і калі ты наўпрост трымаеш у руках тое, што да цябе трымаў такі аўтар, і такая легенда, гэта нейкае далучэнне да этой культурнай спадчыны, это уражвае вельмі.